Праект стартаваў у Брэсце ў красавіку. За гэты час юнымі акадэмікамі здаровага харчавання сталі больш за 6 тысяч школьнікаў з 19 устаноў адукацыі. 20-ы фінальны адрас – гімназія нумар 1. Спецыялісты кампаніі «Савушкін прадукт» у гульнявой форме расказваюць школьнікам пра важнасць збалансаванага і правільнага рацыёну. Мы придумали такой интересный формат, не просто прийти и поговорить с детьми, а действительно показать им на деле, максимально вовлечь их в это все. И вы знаете, настолько здорово видеть в их глазах вот это приобщение, этот интерес к теме. Мы ориентируем детей, мы их учим. Есть специальная программа классных часов о правильном питании, о режиме питания. Компания «Савушкин продукт» предложила нам очень интересный формат, и мы благодарим ее за это, мы рады. Я вижу по детям, как им нравится, и я думаю, что мы у себя тоже будем практиковать нечто подобное. Праграма заняткаў акадэміі насычаная. Для самых юных інтэлектуальная віктарына аб здаровым харчаванні. Для старэйшых задача складаней – стаць лепшым поварам. У кулінарны бой уступаюць 4 класы і ўпершыню за весь праект каманда выкладчыкаў. Трэба адгадаць і прыгатаваць загаданую страву. На стале неабходныя прадукты. Каб ускладніць задачу, арганізатары дадалі і лішнія інгрэдыенты. На вырашэнне кулінарнай загадкі усяго 40 хвілін. Очень долго гадали, но все-таки придумали, что будем готовить, и пытаемся удивить тем, что мы придумали, что сделать сложно. Подачей, именно, да, подачей. Мы сразу догадались, что делать, потому что тут шпажки, и они подходят для единственного блюда, для канапе. Некаторыя нават увасобілі не одну страву. Мы делаем йогурт с наполнителями разными фруктовыми, а перец у нас будут такие лодочки, кораблики с тертым сыром. Но мы очень стараемся, я думаю, что все получится. Просто времени очень мало. Час падводзіць вынікі. Адказы на кулінарныя загадкі ў відэароліках. Галоўны вердыкт выносяць юныя дэгустатары. Перамога ў зборнай выкладчыкаў. Але прайграўшых таксама няма. Усе ўдзельнікі атрымалі новыя веды і смачныя падарункі. Я считаю, что питаться правильно – это очень важно, так как здоровое питание зависит от продуктов, которые ты употребляешь. Научили готовить правильный завтрак, там, ну, в общем, питаться. Я думаю, то, что эти рецепты я буду повторять дома, учить других друзей, родственников. Мы с удовольствием еще раз пришли, готовилось очень весело. Мы очень думали, что из этого всего можно сделать. Казалось, что это никак нельзя смешать, но потом что-то ударило в голову, и все получилось. І калі ў малочнай акадэміі ўжо адбыўся першы выпуск навучэнцаў, то з новага года кампанія «Савушкін прадукт» запусціць новы праект. Падрабязнасці пакуль трымаюцца ў сакрэце. Але, як запэўніваюць арганізатары, ён будзе не менш цікавым і карысным. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».